столицу, прыгажун, красавец. Минск. Как вам мой белорусский? Минск. Забавно, что в некоторых деталях Минск похож на Москву. Здесь есть большой театр, ИГУМ, парк имени Горького и МКАД, Минская кольцевая дорога. Есть они все, только махонькие. Спадар Євген, ось ви паглядзелі гэта і ўсё. Як вам падаецца, як на Першым канале расійскім гавораць пра Беларусь? Все ж таки з павагай да незалежнай дзяржавы ці без павагі? Махенькае ўсё. Ну вы ж пачулі, уласна кажучы, як кажуць. Ну що такое ж, як у Москве, толькі махонька. Ось, уласна кажучы, это тое, што спрабуюць данесці. І, уласна кажучы, вось якраз гэты эпізодзік, вось гэтыя словы Дмітрия Крылова, яны нагадваюць, была, можа, і цяпер ёсць такая перадача «Следствие вели» с Леонидом Каневским. Там таксама былі сюжэты пра Беларусь, вось пра гібель Машэрава ў прыватнасці, і быў такі сюжэтик, про трутнікаў, не памятаю уже, як конкретно зваўся, і там практычна тыя ж словы, што Менск падобны на Москву, толькі крыху маладзейшы, так менавіта, там было сказано, што крыху маладзейшы за Москву, хоць, я думаю, усе памятаюць, так, першае прыгадванне пра Менск 1067 год, Москва 1142, тут арифметика ўжо, хто памятае, Менск не можа быць маладзейшым за Москву, нават калі не браць гарадзішча на Менцы. Вось. І далі так, парк Горкага, тое ж самае было прыгадана. Дарэчы, вельмі цікава было сказана, памятаю тым же Канеўскім, што парк Горкага заснаваны пры Машэраве. Вось. Хаця, зноў, усе памятаюць, там стэла яшчэ стаіць у Менскім парку Горкага, што гэта заснавана пры першым грамадзянскім губернатары расійскім, правда, 1805 год. Для аматараў статыстыкі маскоўскі парк, які цяпер завецца Горкага, заснаваны, падаецца, 1828. То бок і тут Менскі парк Горкага крыху маладзейшы. Ну, калі заходзіць з арыфметыкі і храналогіі москвічоў. І, уласна кажучы, такое стаўленне, яно і даносіцца, і яно і мусіць данасіцца, бо расейцы, яны вельмі іерархічны ў сваім стаўленні да навакольнага свету. Дарэчы, яны і нам гэта перадалі, вось гэтае адчуванне, што існуе іерархія дзяржаў у свеце, ёсць вялікія дзяржавы, так, як у 19 стагоддзі. Ось яны кіруюць светам, а далей ўсё маленькае, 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 яшчэ больш маленькае, крохатнае. Ось, і недзе там унізе Менск болтаецца, бо ён увогуле невядома, ці ставіць яго ў іерархію краін, як і Беларусь. Бо зноўку, калі глядзець на гэтыя сюжэты, вось чаго не назіраецца, так гэта мяжы паміж Расіяй і Беларусі. Яна ў гэтых сюжэтах адсутнічае крыху больш, чым цалкам. У адрозненне ад, зноўку, калі паглядзець іншыя сюжэты таго ж Крылова, у адрозненне ад Польшчы і Літвы. Вось там так мяжа прысутнічае і паказана, ну вось калі глядзець, Крылоў жа не ў гэтым годзе, так, узяўся за Беларусь. Ён і раней гэты сюжэты рабіў, там былі сюжэты пра Гарадзенскую вобласць. Дарэчы, калі паглядзець цяперашнія і тагачасныя, можна добра заўважыць, як ідзе халтурка. Ось бяруцца адтуль здымкі, пераносяцца сюды. І зноўку там, калі паглядзець у сюжэтах пра Магілёўскую вобласць, ёсць тыя ж людзі, якія прысутнічаюць у сюжэтах пра Гарадзенскую вобласць. Ну, мы ж цяпер не пра халтуру, так? Спадара Крылова і ягонай каманды. Я ўжо маўчу, што там з Вікіпедыі проста бяруць, і гэта ўсё пераказваюць, а ніжэй чытаеш коменты, і так, ой, дзякуй, бацюхна навучыў. Вось. І калі глядзець на вось гэтыя ўсе сюжэты, як паказваюць нас, вось мы і бачым, як, дзе мы знаходзімся вось у гэтай іерархіі расійскай. Мы знаходзімся прыблізна ў самым нізе. І нас так і паказваюць. Ось, ведаеце, спадар Євген, прабачце, што я вас перабіваю. Тут вельмі цікава яшчэ вось назіранне такое, ну, мне падаецца, што яно даволі цікавае ва ўсіх гэтых праграмах. Вы самі ўжо ўзгадалі, што яны там і пра Магілёў, і пра Гародню расказваюць у гэтых праграмах сваіх. І там, вось, як мне
падалося, акцэнт зроблены на вось там палац царскі, царская усадьба. Сядзіб. Вось там нешта там, значит, Магілёў, там ставка царя. Цар пабудаваў, Цар быў, цар пабудаваў, цар сядзеў. Падараваў. Ну, а чакайце, а не было да гэтага ніякіх там ВКЛ, можа, які быў? Ну, 15 секунд тебе не хапіла, каб... Вось, і мне падаецца, што менавіта на гэта зроблены акцэнт, што вось цар, то бок, ведаеце, такая мягкая, але мягкае прасоўванне такое, што хлопчыкі, дзяўчаты, ну, ўсё зразумела з вашым ВКЛ, хіба там, што было, а можа, не было, а вось цар тут дакладна быў, у вас і ляпніна засталася. Ведаеце, тут я поставіў плюсик якраз Крылову. У нас-то ў краіне якія тренды? У нас увогуле з 1994 году гісторыя пачынаецца. Так, нават Леніну не дазволілі прыдумаць Беларусь. Вось, а толькі 94 год, і гоп, звалілася на нас усё, і мы тут раз вылупіліся такія і з'явіліся. Ну, зразумела, што для расійцаў, па-першае, давайте ўсё ж таки рабіць зніжку на тое, што яны в упор не ведаюць, што такое Великае княства Літоўскае, увогуле якой была гісторыя, калі пачытаць іхнія гістарычныя кнігі, калі паглядзець іхнія творы, культуры, мы пабачым, што для Беларусі там месца ўвогуле няма. Там адразу за нейкай памежнай рускай ракой з бярозкамі пачынаецца дзікая Польша. Ось зноўку прыгадаем, можа, нядобрым словам, серыял «Дзяржаўная мяжа, государственная граница». Год 1921. Вось там канчаецца Расія такім абрывам, а за абрывам так ідуць дзікія палякі. Беларусаў няма. І вось гэтыя сюжэты, яны, уласна кажучы, і паказваюць, што так, беларусаў няма. Да гэтага былі літоўцы. Не трэба казаць, што у Крылова ў сюжэтах няма прыгадвання Великага княства Літоўскага, але гэтае Великае княства, яно праходзіць там, яно недзе чужое, далёка і фонам ідзе. Вось зноўку былі хорошыя людзі на гэтай тэрыторыі, ўсё. Потым прыйшлі літоўцы і палякі, ну, не ведаю, там не сказана наўпрост, што псавалі. Ну, прыўнеслі штосьці такое чужое зноўку на гэтай тэрыторыі, вось і атрымаліся, можа быць, гэтае насельніцтва на гэтай зямлі, якая завецца Белая Русь. Ось не ведаю, наколькі ўсе сюжэты пра Беларусь пачыналіся ў яго з гэтых словаў. Белая Русь, ты моя. Ось, там по-рознаму, ну. І зноўку тут укладаецца, што моя. Вось зараз, я думаю, мы падбярэмся да самых небяспечных момантаў у гэтых сюжэтах. І зноўку да небяспечнага ў тым, што яны едуць. Уласна кажучы, ніхто ж не скажа, што гэта кепска, што да нас едуць турысты. Так, яны прыносяць грошы, яны штурхаюць наперад эканоміку, ёсць цэлыя краіны, якія жывуць на турызме, так, гэтыя турысты, яны надакучлівыя бываюць, яны шмат займаюць месца на вуліцах, ну, власна кажучы, дзеля эканомікі можна патрываць. Усё ж такі я паставіў вось гэты феномен расійскага турызму ў Беларусі асобна. Я б яго больш разглядаў у кантэксце, напрыклад, расійскага турызму ў Крым. Чым гэта завяршаецца, мы бачым, так? Вось як Крым наш, так Белая Русь ты моя. Вось гэта і ідзе тое, што я заўважыў за гэтымі ўсімі сюжэтамі. Што Беларусь гэта сваё. Так, зноўку, палякі штосьці там даўно-даўно прыносілі. Літоўцы, ну, гэта ўвогуле цьмяны лес, хто такія літоўцы, што яны рабілі, ніхто не ведае, ніхто не патлумачыць, нічога. Вось, а потым усё вяртаецца на свае месцы, калі прыходзіць вось бацюк на цар, будуе свае палацы, знаходзіцца там, 5 рублёў дае якому-небудзь мінаку. Блин, лепата. Слухайте, усе б так жылі, а? Вось, і тады пачынаецца, уласна кажучы, гісторыя гэтых земляў. І на фоне гэтай гісторыі, дакладней, у падачы гэтай гісторыі, вельмі добра прасочваецца адзін момант. Белая Русь ёсць, Белая Русь моя. А вось хто там жыве,
беларусаў, уласна кажучы, няма. Вось мне падаецца, ключавы для разумення гэтых усіх сюжэтаў момант, ён так праходзіць вельмі незаўважна, але мне ён найбольш трыгернуў. Гэта калі паказваюць вяселле беларускі і італьянцы. Вось там я ўсё, не тое, што чакаў, што зараз кажа, што вось беларусы, так, у іх там яны адчынены свету, яны выходзяць замуж, женяцца, вось яны прыналежаць гэтым шырокім, скажем так, колам чалавецтва. А не, там беларусы увогуле не прыгадваюцца. Вось Беларусь ёсць, беларусаў няма. То бок нас там няма. Ёсць, як пазначана вось у гэтым эпізодзіку пра вяселле, мясцовая жыхарка. Фактычна, мясцовая жыхарка – гэта туземка. Вось Крылов, уласна кажучы, кажа, што вось туземка выходзіць замуж за італійца. І як ён дадае, там, можа, крыху са здзіўленнем, і такое бывае. Вось для яго дзіўна, што гэтыя смешныя беларусікі, нават, не будзем пазначаць іх беларусікамі, просто вось яны неяк ведаюць, можа, дзе Італія, можа, нават заводзіць такія сувязі з Італіяй. Не, як так? Байпрасвет выпусціў 2 тамы кнігі «Патаемная спадчына». Гэта казкі пра беларускіх жанчын, без якіх нашу гісторыю проста немагчыма ўявіць. 12 гісторый, там Софья Гальшанская, Эмілія Плятар, цётка, Геніюш Ларыса, Марія Калеснікова там ёсць таксама, Алена Аладова і іншыя. А ведаеш, хто напісаў казачку пра Алену Аладову? Ведаеш? Я ведаю. Марынчка ваш напісала, вось. Таму не проста рэкламная інтэграцыя, амаль сямейная рэкамендацыя вам. Это гісторыя пра тое, як перадаваць дзецям беларускую мову, гісторыю. Не праз нудны падручнік, а праз казку, праз прыгожыя ілюстрацыі. Я таксама пагартаў тут. Моцныя гераіні. Гэта ж таксама вельмі істотна. Вось, набыць гэтыя цудоўныя кніжкі можна на Кірмаш, kirma.sh. Спасылачку даем у апісанні, каментах. Ёсць першы том, ёсць другі том. Можна купіць амаль 2 тамы разам. Вось, а па прамакодзе YouTube Buy будзе зніжка 5% до канца мая на увесь заказ. У каментарах зараз пішуць: на жаль, мои аднакласнікі ў Менску глядзяць Крылова і нахвальваюць. Вось што ім адказаць? Параце звычайную раніцу глядзець. А чаму беларусам, шмат каму падабаецца такі контент? Ці гэта падабаецца увага, што узгаднілі ўвогуле так? Рэальна, ці можа эканоміка рэальна расце дзякуючы турызму гэтаму расійскаму? Ці не бачыць пагрозы? Вось зноў прыгадаем савецкія часы, і у нас, уласна кажучы, толькі і была вось гэтая прапаганда савецкая, цэнтральная. Там быў беларускі канал па тэлевізары, было нейкае радыё, там песенькі спявалі беларускія. Усё. Но сапраўднае шчасце ўсё ж такі было, калі Беларусь прыгадывалі на цэнтральных каналах. Ух ты, нас же ведаюць. Цікава. О, Минск показали. Здорово, увогуле прыгадалі там, хоць у праграме «Время», хоць у гэтым клубе падарожнікаў, які Сенкевіч вёў. Вось, гэта шчасце, што там раз на 10-годку, можа не на 10-годку, а там раз на год показалі штосьці пра Беларусь. Вось гэта шчасце, і гэтае шчасце насамрэч глыбокае нешчасце, бо фактычна тады, калі выхоўвалі у тых жа савецкіх грамадзянаў, там у тых жа расейцаў, вось гэтае адчуванне глыбокай перыферыйнасці Беларусі, нейкай дзікасці, вось гэтай невядомай гэтай сітуацыі для гэтай краіны, што потым, дарэчы, я чуў ад беларусаў, прычым быццам бы адукаваных беларусаў, там нават у гэтым еўрапейскім гуманітарным універсітэце навучаліся ў магістратуры, калі з пенай у рта даказвалі, няма беларусаў. Вось зямля ёсць, Беларусь, а беларусаў няма. Вось гэты тренд, гэты наратыў, ён працягваецца. Уласна кажучы, гэта не таму, што там сабраліся гэтыя
масоны на канале ОРТ і вырашылі, што давайте вось так Беларусь апісваць. Не, яны Беларусь так сабе ўяўляюць. Яны яе так сабе ўяўляюць, і яны яе прадаюць. Вось зноўку, а куды ім падзецца? Пры той сітуацыі, у якой апынулася Расія і расейцы цяпер. Нават калі ў іх ёсць нейкія краіны, куды яны могуць паляцець на адпачынак, вось там такое улюбёнае месца Крыловым, як Балі, ну, прыйдуць у свой аэрапорт, а там дроны. Все, не полетишь. Простей сесть на цягнік и поехать вон у гэтую самую белую Русь мою. И далее уже будовать свое ставленне да яе, як яны будовали, уласна кажучы, до Крыма. Калі яны приезжают туды на адпачынак раз, другі, трэці, чацвёрты, а потом кажут, слухайте, ну, мы столько ездим туды адпачываць, что гэта уже наша тэрыторыя. Прычым я ўсур'ёз гэта чуў, но, правда, не ад турыста, а ад археолага аднаго, які ў Крыме капаў, не Буцягін, адразу кажу. Ён казаў, што я там 30 год капаў, значыць, гэта моя тэрыторыя. І ось тут гэта, у тым ліку праз гэтую песню, што Беларусь ты моя, і праз адсутнасць беларусаў паказана. То, уласна кажучы, гэта ж наша. Вось наша, гэта добрая, мілая правінцыя, там, заціснутая недзе паміж лясоў і балотаў. Вось, туды поедзем, там спакойна, там чыста. Дарэчы, гэта вельмі новы наратыў, калі мы паглядзім на тое, што пісалі расійскія турысты гадкоў 100 таму, яны пісалі як гразна. Вось тут... Каб Дмітрый Крылоў не падаваўся страшным, раю паглядзець сюжэтик Марка Салоніна з ягонай серыі пра другую сусветную, дакладней пра гісторык, так. Дзе ён распавядае, там не памятаю, як завецца сам эпізод, подвиг Гастэлла, штосьці такое. Вось подвиг Гастэлла і Мінская Африка. Не паручуся за гэта, но там ідзе гаворка пра абарону Мінска, ён Мінск так апісвае і падводзіць гледача да высновы, што Чырвонай арміі не трэба было абараняць гэты самы Мінск. Там што там, купка драўляных хіжынаў і гразь. Вось, давайте аддадзім гэтую гразь немцам і выдохнем з палёгкай. Но, правда, Марк Салонін з добрых рускіх, таму ён, власна кажучы, не заклікае лічыць Мінск сваім, наадварот нават, вось будуе гэты плот з гразі, а такія, як Дмітрый Крылоў, у іх іншая палітыка, у іх іншае, зноўку, унутранае стаўленне. Зноўку, яны гэта не прыдумваюць наўмысна. Яны так на нас глядзяць. То бок яны не на нас глядзяць, яны глядзяць скрозь. Вось на гэтыя мілыя абшары беларускія, мілы гэта, уласна кажучы, хоць вельмі маленькі Мінск. Зноўку прыгадваецца моя выкладчыца ангельскай мовы ў універсітэце маскоўскім дзяржаўным, якая вельмі абурылася, калі я аднойчы на занятках Мінск пазначыў як сіці. Яна мяне так даволі абурана абарвала і казала, які сіці? Таун. Ну, я думаю, усе ведаюць, так, розніцу паміж сіці and таун. Вось, вельмі выразная колькасная розніца. Мінск ніяк таўнам нельга назваць, падаецца. А ёсць нейкая там градацыя ўвогуле таўны, адкуль пачынае? Да якой мяжы таун? Ну, мільённікі не бываюць таўнамі, не? Ведаеце, дакладна не горад-мільённік завецца таўнам, а у той час Мінск ужо быў мільённік. Прынамсі, так. Ну, гэта зноўку, гэта паказвае, як яны ўвогуле на нас глядзяць. Сіці звычайна гэта ад 100 000 чалавек, а таун гэта менш, ад некалькіх сот да некалькіх тысяч чалавек. Ну, то бок Бабруйсь гэта сіці ўжо. Ну, это выкладчыца, конечно, ваша. Слушайте, а давайте... Ну, нават Гомель сіці. А давайте яшчэ паглядзім кавалачак, там вельмі цікавы. Там нічого такого, там цікаво, что я ніколі не ведаў, что есть такі помнік у Беларусі. Помнік такі ёсць. Помнік беглым. Глядите. Нам встретилось несколько симпатичных памятников и скульптурных композиций. Памятник экстравагантному художнику Езепу Дроздовичу, которого в Беларуси очень ценят. Памятный знак белорусам Замежа.
белорусам, живущим за пределами родной страны. Колесо символизирует солнце, круг жизни, движение вперед. Памятник основателю песняров, народному артисту СССР Владимиру Мулявину. Родился он в Екатеринбурге, в Минск приехал уже в зрелом возрасте, но выучил язык. У его памятника в сквере его же имени почти всегда играют музыканты и лежат свежие цветы. Не, ну гэта цікавая рыса, тому што ён нарадзіўся ў Свердлоўску, тады, калі падаецца, так? Свердлоўску. Ось, а потым насамрэч вывучыў мову і так далей. Не, гэта просто такое маленькае, што, вось, як аказалася, ёсць помнік нам. Уже помнік нам, Евген. Ось, я думаю, спіс экстрэмісцкіх аб'ектаў папоўніцца. Хутенька прыбяруць ці пераінтэрпрэтуюць, бо мне таксама, вось, не ведаю, штосьці такое, як гэтае пачуцце пісаць, ну, штосьці цёплае такое прайшло. Так, опа, мне ёсць помнік у Менску, у тым ліку мне. І, уласна кажучы, сама ідэя-то добрая, не ведаю, як наконт мастацкага выканання, ну, зноў мастак так бачыць, можна прыняць гэта. Ось, но я таксама здзівіўся, што ён ёсць. Я нават прыгадаў, што калісьці я пра яго чуў яшчэ ў Беларусі, но тут такі неадназначны помнік, і як бы гэта не разглядаць як данос, зроблены спадаром Крыловым на ідэалагічны пракол мінскіх уладаў. Але, гэта ўсё так, ведаеце, так, як то пакасательны. Насамрэч галоўны помнік наша гораду, нашай краіны, гэта, а я нават не буду, зараз покажем вам. Все туристы, что оказываются в Минске, непременно посещают Национальную библиотеку Беларуси, особый примет гордости властей и граждан страны. Она обладатель многих рекордов, как архитектурных, так и букинистических, и строилась по самому передовому проекту с применением новаторских технологий. Так что желающим увидеть Беларусь 21 века, то это сюда. Ці пагадзіцеся вы з тым, што для тых краёўцаў, замежнікаў, якія жадаюць пазнаёміцца з Беларусю 21 стагоддзя, вось першае месца, куды трэба трапіць, гэта Нацыянальная бібліятэка. Ну, што тычыцца стаўлення да гэтага будынку, ёсць два такія полюсы, так? Першыя, якія кажуць і сцвярджаюць, што гэта адзін з лідараў па, скажам так, неэстэтычнасці ў свеце, адзін з тых архітэктурных помнікаў, якія з'яўляюцца самымі непрыгожымі, а іншыя пішуць, што ой, супер, вось як Крылоў, што гэта вельмі прыцягальна. Нават бачыў людзей, якія прыязджалі з замежжа, глядзелі на бібліятэку і казалі, ой, як класна. Я належу да першых хутчэй. Вось я прызвычаюся бачыць іншыя абразцы архітэктуры, і гэта, канешне, выклікае ў мяне жах і боль да роднага гораду. Хоць гэта не адзіны будынак, які выклікае ў мяне такія пачуцці ў Менску, но гэты, вось з чым тут не паспрачаешся, гэта тое, што ён зрабіўся сімвалам Менску 21 стагоддзя і Беларусі, дзе цягам праз выцісканне з людзей грошай будуюць вось невядома што. Ну что, помнік карупцыі, што будуюць? Помнік карупцыі, не? Такі цудоўны. Якая у вас карупцыя? Карупцыі тут будуць больш, скажем так, цікавымі, напрыклад, вось той же Недакемпінскі, ці псевдакемпінскі, вось там, конечно, дзікунства абсалютна. Дарэчы, гэта яшчэ адзін помнік, які я б паставіў нават вышэй у гэтай іерархіі сімвалізму, бессэнсоўнасці, алегічнасці, антыбеларускасці вось таго рэжыму, які цяпер пануе. Які порціць краявіды, там яшчэ такое галоўнае. Знесці помнік тэхнічнай архітэктуры, так, першую электрастанцыю ў Менску, каб пабудаваць вось гэтую махіну пад лёзунгам, а сюды турысты будуць прыязджаць, ездзіць і любавацца прыгажосцямі і помнікамі нашага гораду. А ведаеце, турысты, спадар Евген, турысты едуць у бібліятэку уначы, реально думае, што это казино. Не, ну насамрэч, яны едуць, і там свеціцца, яны едуць такія, ведаеце, крыху там пад гэтым делам, яны прыязджаюць, што, дзе?
А дзе ўваход? Ведаеце, у мяне таксама, калі я слухаў гэты сюжэт у Крылова, я ўсё чакаў. Но калі ж ён пачне казаць, што а вось на гэтых паверхах размешчана рэстарацыя на столькі-то пасадкавых месцаў, дзе можна там пакаштаваць самыя лепшыя стравы. Ось, ну, чамусьці не, калі гаворка зайшла пра зале, ўсё ж такі пра чытацкія залі зайшла. З бібліятэкай у мяне яшчэ адзін сюжэцік звязаны. Калі яшчэ Лужкоў быў мэрам Масквы, памятаю, у беларускіх газетах і ў маскоўскіх, дарэчы, таксама, адкуль я гэта даведаўся, была такая інфармацыя, што вось добры мэр Масквы Лужкоў прывёз беларусам 2 тонны кнігаў для іхняй бібліятэкі. Ось я так і уявіў, як самасвалы з Масквы выпраўляюцца ў Менск, і там суворыя брыгадзіры ў касках крычаць «Вываливай!» І вось гэтыя 2 тонны лужкоўскіх кнігаў сыплюцца на шчасце беларусам. Ось, і цяпер бібліятэка, як там Крылов казаў, лепшае букіністычнае месца. Гэта улічваючы зноўку, якія скарбы кніжныя знаходзяцца ў той жа Маскве, якія былі вывезены з Беларусі, вывезены, просто скажем, ну, незаконна. Ось зараз вельмі папулярная тэма рэстытуцыі, вяртання культурных каштоўнасцяў. І, канешне, спіс беларускіх культурных каштоўнасцяў на рэстытуцыю будзе гіганцкім. Там добра, калі бібліятэка яго умесціць у сабе, гэты спіс. Вось, ну, зноўку, стаўленне да беларусаў як да людзей такіх неякаватых, яно у тым ліку ўплывае вось на гэтае стаўленне да беларускіх культурных каштоўнасцяў. Вы, ну, можа, вы гэта і зрабілі. А можа і не вы, можа, палякі. Вось, ну, галоўнае, што гэта выратавалі, прывезлі да сябе, і вось у нас, канешне, гэта займае пачэснае месца. Ну, а вы там, вось, у вас там помнік Мулявіну, помнік вашым збеглым. Вось, радуйцеся. І бібліятэка, канечне, можете прыйсці так, глядзець на яе. Але ж гэта не казино, памятаеце. Спадар Ген, а ўвогуле вось з гэтым відэо, ну, з аднаго боку, можа і не дрэнна, што расейцы нешта даведаюцца пра Беларусь, пра помнікі, пра культуру. Усё ж такі, не гледзячы на імперскасць, там выправілі назву. К 3-му выпуску з Беларусі на Беларусь выправіліся. На беларускай мове нават... Пачакайце. Да. На беларускай мове нават спрабуе размаўляць. Іншая мова ўкраіны, іншая краіна. А з іншага, ці зразумеюць расейцы, што Беларусь іншая, вось праз такія апавяданні Крылова на ўласным досведзе. Так, на асабістым гэтым досведзе. Ці зразумеюць яны, што Беларусь яны, ведаеце, папросту, калі Крылоў разважае пра магдыбургскае права, пра ратушу распавядае, гэта ж увогуле нешта на рускай мове. Іншая мова нейкая для іх. Ну, абсалютна так. Ён там спрабаваў же нешта патлумачыць па магдыбургскім праве. Ось, но гэта таксама штосьці для расейцаў. Можа, тут штосьці ў іх праскочыць, што не такое, як у нас, так? Бо як гэта, ну, правда, ён вельмі асцярожненька, так акуратненька выражаецца, што магдыбургскае права гэта калі горад жыве па сваім юрыдычным праве. І далей разумее, як ведаеш, я памятаю, як у савецкай школе нам тлумачылі магдыбургскае права праз метафору ваўчынае права. Бо там, ну, канешне, злыя феадалы, яны праз гэтае магдыбургскае права рабавалі сялянаў, невядома як датычных гораду. Ось, так што тут вось гэтая іскарка маленькая, якая паказвала, што ну не ўсё было так, як у Расіі, яна згасае пад гмахінамі царскіх палацаў, расійскіх князькіх сядзібаў і гэтак далей. То бок мы ж пра гэта, уласна кажучы, з вамі ўвесь час сёння і размаўляем, што там Беларусі няма. Там няма мяжы паміж Расіяй і Беларусій. Там ёсць такое месца, благословленная, дзякуючы у тым жа царам, дзякуючы савецкай уладзе, сталінскаму ампіру і бібліятэцы, дзе ёсць нават інтэрнэт. Ось прыедзеш у Беларусь, на вас не летяць дроны, там не гараць МПЗ ваш на заднім пляне,
там няма мора, пакрытага нафтай, там не ідуць гэтыя дажджы кіслотныя, як на Чарнаморскім узбярэжжы. Вось. І галоўнае, там нікога няма. Вось хтосьці ходзіць, туземцы, но, уласна кажучы, стаіць вялікая шыльдачка, месца вакантна. І вось як раней ішоў гэты турызм у Крым, зараз ён перанакіраваны у Беларусь бяспечна, мова зразумелая, народ асабліва не вызбухае, усё, прыязджай, купай кватэры. Прабачце, Марына пра то і пытала, а вось на ўласным досведзе гэта падаецца так, а калі прыязджае расеец, паркуецца там, дзе не трэба, ці яшчэ што, яму ж накідваюць адразу, што офлайн, што онлайн. Вось на ўласным досведзе, ці гэтыя туземцы могуць за сябе пастаяць? Як гэта падаецца расейцу? Я па той інфармацыі, якую атрымліваю, не скажу, што так. Гэта, давайце, туземцы так называць нас. Што яны могуць пастаяць, пакуль гэта ўсё, скажем так, абмяжоўваецца вуснымі нейкімі заўвагамі. Іншая справа. Вось тут два тренды вымалёўваюцца з той сітуацыі, якая выцякае у тым ліку з падобных сюжэтаў на расійскім тэлебачанні. А гэта ж не толькі тэлебачанне, там адчыне тыя ж Threads, і там проста вал, што прыязджаеце скарэй у Беларусь. Прычым гэта пішуць расейцы. І тут якраз у адрозненне ад той канцэпцыі, якую падае Крылоў у сваіх перадачах, я бачу умысел якраз напоўніць Расею, напоўніць Беларусь расейцамі. Гэта тое, дарэчы, чаго вельмі страшацца чачэнцы, якія з'ехалі з Чачэніі, з Ічкерыі. І яны вельмі страшацца, што прыедуць расейцы і заселяць Ічкерыю, і зразумела, што пасля гэтага Ічкерыі не будзе. І таму яны так кажуць, што мы не заклікаем людзей з'язджаць. Мы наадварот ім кажам, калі вы з'едзеце з Чачэніі, вы кінеце яе гэтым самым расейцам, і яе не будзе. І гэта вельмі небяспечна. І пра Беларусь можна казаць тое ж самае, што на тыя месцы, якія пакінуты беларусамі, якія вымушаны былі з'ехаць, прыедуць расейцы, будуць вельмі радыя, што навокал гэтыя туземцы, якія, дарэчы, не толькі беларуская мова прагучала у Крылова, там жа прагучала і Трасянка, уласна кажучы, калі ён распавядаў, падаецца, гэта 21-го года сюжэт пра Нёманскі шклозавод. І там ён цытаваў мясцовых людзей, ён цытаваў менавіта на Трасянцы з гэтым характэрным беларускім акцэнтам, пра што мы з вами размаўлялі тыдзень таму, калі я казаў, што няма ў Беларусі расійскай мовы. Калі зноўку яны прыязджаць, гэта яны бачаць, што беларусы, можа, і пішуцца расійскамоўнымі, але пры гэтым у іх ёсць акцэнцік. Но тут праблема, што калі у вас ёсць акцэнцік, але няма сваёй мовы, то тады вы зноўку у той самай іерархіі падаеце яшчэ на некалькі пунктаў ніжэй. Бо вы можаце слушна размаўляць на сваёй мове добра, і гэта мы паважаем, можа быць. Но калі у вас няма мовы, но ёсць акцэнт, значыць вы нейкія не да. І вось гэтае не да, яно ставіць беларусаў адразу. Па меншай меры ніжэй за расейцаў адназначна. Вось глядзіце, спадарожжа, калі ўсё ж такі падводзіць гэтую выніковую рысу, вось гэтае не да, і маханькасць. Куды не глянь, везде не да, паўсюль не да, паўсюль маханькасць. Да чаго рыхтуюць і каго рыхтуюць такімі відэа, як крылоўскія? Можа быць, там на выпадак, калі Беларусь пачне дрейфаваць на захад? Што не, гэта тэрыторыя Расіі, гэта Расія, трэба нашых ратаваць. Так? Каго і да чаго яны рыхтуюць вось такімі відосамі? Такіх трендаў, пра якія пачалі размаўляць крыху раней. Вось адзін з трендаў, мы адцягнулі ўвагу на Чачэнію, гэта тое, што Беларусь будзе заселена расейцамі, гэта тое, што рабілася цягам
прынамсі гісторыі 20-го стагоддзя савецкай гісторыі, калі ехалі гэтыя спецы так званыя, там 25-тысячнікі далей, калі размяркоўваліся з расійскіх вышэйшых навучальных установаў спецыялісты, інжынеры, у першую чаргу тэхнары, хаця былі і гуманітары. У выніку з'яўляецца праслойка. Зноўку тыдзень таму мы пра гэта размаўлялі, калі у школах хлопцы, там дзяўчаты прыязджаюць з беларускіх вёсак у горад, у гарадскую школу, размаўляюць зразумела па-беларуску, а як іначай, іншай мовы ў іх няма, а там расейскамоўныя пачынаюць іх біць за іхнюю калгасную мову, вышыбаюць з большасці ў цэлым і мову, і жаданне не толькі на ёй размаўляць, але і слухаць. З'яўляецца гэтая праслойка, ну, скажем так, тэхнічных кадраў, адміністратараў, якія ўжо біты за беларускую мову. І таму ў іх непрыемныя, вельмі балючыя асацыяцыі з ёй. І таму яны выпрацоўваюць гэту літаратурную расейскую і пачынаюць насаджваць яе. І вяртаючыся да цяперашняга стану, калі гэтых перасяленцаў, умоўных 25-тысячнікаў, прыедуць хваля ў Беларусь, выцягнуць яе з расейшчыны будзе ой як цяжка. І тут трэба ўжо цяпер пачынаць штосьці рабіць. Што рабіць? Гэта зноўку, гэта беларуская мова. Беларуская мова робіць надзейнае гэтае прыкрыццё ад падобнай навалачы, калі яны прыязджаюць і бачаць, што Белая Русь гэта не пустое месца. Тут ёсць усё ж такі не туземцы, а беларусы, якія валодаюць сваёй мовай, якія ведаюць сваю гісторыю, не праз царскія палацы, пабудаваныя ў Магілёве, а праз тое, як магілёўцы абаранялі свой горад у 17 стагоддзі ад тых жа маскалёў, ад гэтай навалачы, якая нічога добрага, заўважам, не прынесла і ніколі не прыносіла. Я нават не спадзяваўся, і ў думках не было, што Крылоў можа там прыгадаць нейкія канфлікты з той жа Масковіяй, тым больш 13-гадовую вайну 17 стагоддзя, якая выбіла палову Беларусі, но, дарэчы, затое прынесла ў Расію архітэктуру барока, паэзію, школьную сістэму адукацыі і гэтак далей. І зноўку учора у Фейсбуку невялічкая была не тое, што дыскусія, а проста абмен меркаваннямі, чаму норма маскоўскай расійскай мовы мае свае асаблівасці. І гэтыя асаблівасці крышачку нагадваюць беларускую мову. І я там напісаў, што ёсць падазрэнне, што 14-гадовая вайна, калі дзесяткі тысячаў беларускіх рабоў накіравалася ў Маскву, і гэта так паўплывала на фармаванне маскоўскага говору. Можа, так яно і ёсць, но прынамсі тут ёсць падстава так лічыць. І гэты тренд, калі Беларусь будзе засяляцца, дарэчы, у нашу з вами адсутнасць расейцамі, гэта можа прывесці да вялікіх праблемаў. Другі тренд, які выцікае з гэтага, беларусы ўсё ж такі, гэта не 80-е гады, нават не 90-е. І 20-й год таксама паўплываў вельмі моцна на нас усіх. І атаясамленне сабе менавіта Беларусі і беларускасцю, яно куды больш моцнае, чым было яшчэ гадоў 20 таму. Зноўку тое, што спрабаваў давесці нашаму мінуламу суразмоўцу, а ён уже не верыў. Паўхвілінкі. Карацей, гэта можа прывесці да сутыкненняў. Спачатку можа там разьба па колах, а потым, уласна кажучы, і да сутыкненняў больш жорсткіх можа прывесці. Што таксама не айс, і тут мы знаходзімся зноўку. Лепш не дапусціць да такога развіцця падзеяў, лепш паказаць адразу, што не, мы не вы, Беларусь не ваша, Беларусь наша. Прыязджаць у госці, калі ласка. Хаціце жыць, калі ласка, толькі перад гэтым вывучыце мову, вывучыце гісторыю, пазнаёмцеся з культурай, і тады сардэчна запрашаем. А калі яны будуць прыязджаць пасля гэтых сюжэтаў з уяўленнем, што месца свабоднае, чыстае, мірнае і з інтэрнэтам, айда сюды, хлопцы. Тады будзе наша будучыня вельмі несветлая. Спадзяюся, вас пачулі.
Спадзяюся, хтосьці штосьці новае зразумеў. Так, дзякую вам вялікі, спадар Дзякуй за Євген, ваш што вы час. да, находзіце ўсё ж такі час і тлумачыце такія прыпісныя ты ісціны, ведаеце. Але ж не для ўсіх прыпісаны. даводится тлумачыць, так? Так, На жаль, такі час. Не, слухайте, А теперь 3, 2, 1 переходим обратно на российскую. 5 гадоў таму яшчэ... 5 гадоў таму яшчэ вы б мне это таксама тлумачылі. Ну, і мне, што я рабіць? Кожная Значит, душа... не померла, живе Беларусь. Кожная Жыве душа вечна. ратуе сябе як можа. Жыве.